Я амаль не бачу каментары ваши, там гаспадарства, прабачце мяне, калі ласка, калі я буду кагосьці прапускаць, таму што тут вельмі сёння клёва. Я ў Львове, я вельмі рада бачыць гэты горад, таму што ён таксама мне вельмі блізкі. Вітаю, вітаю. Київдарніцы, вітаю. Зараз я трошки, прабачце, вас падрэгулюю, таму што мне не вельмі зручна. Попросила сына подкрутить мне. Крыці кажучи, он по-мужчинску так подкрутил, что теперь я не могу подкрутить. О. Лена змогла. Лена все може. Гук 10-10. Цудовно. Зараз, сябри, хвилиночку, у меня просто дрена працує уже селфи-палка, потому что я ее замурзала литерально. Ну что, мы сегодня в Киеве готовимся до акции. Акция будет каля помника Тараса Григоровича Шевченка. А о 3 године дня я дзесьці шляюсь, я не ведаю дзе, я не ведаю, куды мне ісці зараз, таму давайте літаральна паўгадзінкі, каб я паспела яшчэ на акцыю, таму што хутка потым зноўку ехаць, і вы ж ведаеце, што мы такія птицы хуткага палёту. Так, я не ведаю, куды я іду. Зараз я разгартаю вам камеру і паралельна з гэтым буду распавядаць астатнія навіны по Беларусі. Адзінае, што хацела бы звярнуць вашу увагу. Учорашні інцыдэнт, можна так сказаць, у Літуве сёння зранку выклікаў такую хвалю негадавання, таму што там учора прысутнічаў адзін вядомы, ну, коскі бяру, блогер. Вось, і мы робім яму дыанон. Я папрашу вас, хто бачыць у сваіх чатах, у маім чаце, у паралельных чатах, куды я распаўсюджваю інфармацыю, знайдзіце час, не сядзіце, зайдзіце на канал. Так, ну, збольшага можаце нават па назвах сарыентавацца, чым займаецца гэты чалавек. Ён займаецца дыскрэдытацыяй беларускай супольнасці. Вось, таму я сёння запусціла на 2 каналы дыанон яго. Я прашу вас зайсці. Калі вы лічыце, што яно носіць абразлівы характар у дачыненні да беларусаў, вы можаце пакінуць скаргу, там ёсць пазіцыя распальвання варожасці і іншае, то бок, ну, на свой погляд. Таму, калі ласка, звярніце увагу сёння на чаты, таму што, ну, я лічу, што такіх праплочаных, абсалютна відавочна праплочаных блогераў, якія, ну, фактычна плююць на нас як на нацыю, іх неабходна тармазіць і неяк прыпыняць. Таму, калі ласачка, я вас вельмі прашу, мы сёння з вами робім добрую справу. Вось. Паралельна атрымліваю яшчэ паведамленне. Калі ласка, да, таму што у мяне сёння ўсё так, як заўсёды. 1500 аккаунтаў і трэба ўсё сашыць. Зараз трошки шумна, я знайду нейкую вуліцу. Я іду да помніка Тараса Григоровича Шевченка. Яшчэ раз кажу, я не ведаю, дзе я. Шчыра кажу, тут дом нейкі 75, а ў вуліцу я не ведаю. Ну ладно, неяк знойдзем, гэта не страшна. Зараз буду паказваць вам Львов. Сёння сонечна, хаця зноўку я ехала, показывала, что будет нібыта дождь. Централізована бібліотечна система для дітей міста Львів. Чудово. Бібліотека філія номер 11. Це кльово. Я тепер знаю, що я десь в районі бібліотеки. Глядела по надвор'ю, що буде нібито дощ. Трошки запаслася дождевиками і парасольками, але не спотребилася, тому що трошки прохладно у Львові, щиро кажу. Не так пече, як учора у Тернополі. Я у такой легкой куртке, але вельми клево. Так, ідем. Давайте ідем. Десьте ідем, а потім я вже буду шукати помнік Тараса Григоровича Шевченка, покуль ми з вами гуляємо. Мне падабаецца в Украіне пастаянна дзесьці ты бачыш сцяг у любым выглядзе. Ён можа быць, напрыклад, як на балконах, на мурах, на усялякіх машынах,
То бок, ну, тут насамрэч не заблытаешся, у якой ты краіне, тому што літаральна кожны куточак нагадвае, дзе ты знаходзішся. Так, я дзесьці завярнула не вельмі ўдала, напэўна, але я хацела бы адысці ад дарогі, таму што вельмі там шумна і мне незручна з вамі размаўляць. Вітаю, вітаю. Львоў сёння, Львоў. За мной, як відавочна, нейкі будыначак не вельмі пафарбаваны, ён толькі з тарца, так разумею, аброблены. Но нічога. Што я хацела бы падзякаваць у першую чаргу сябрам з Львову. Вы ведаеце, што самая рэзанансная справа за астатні час, якая тычыцца беларусаў, гэта мазы. Я нагадаю, хто не ў тэме, Андрій Садовий запусціў такую апытунку, можна сказаць, і спытаў у жыхароў свайго месца, ці сваю фармуліроўку дам, але змест будзе прыблізна такой же самый, ці карэктна купляць у Беларусі аўтобусы падчас вось такіх падзей, якія адбываюцца там. І жыхары прагаласавалі, неяк я не вельмі ўдала зайшла, ну ладно. І жыхары прагаласавалі за тое, каб не закупаць па тэндеру беларускія аўтобусы. І я нагадаю, ёсць прадпрыемства, якое займаецца вось гэтым грамадскім транспартам ва ўкраіне, у Львове прыватны электрон ён называецца. І тут хутчэй, мне здаецца, спрацавала вось гэты момант, што ўсё ж такі неабходна падтрымліваць усё нацыянальнае. І я лічу, што так, крок за крокам можна аднавіць прыватнае прадпрыемства, сваё прадпрыемства, калі ёсць запыт на яго прадукцыю. Гэта ва ўмовах рынкавай эканомікі абсалютна нармальная працэдура. Так прадпрыемствы становяцца там медыамагнатамі. Вось, таму адмовіўся Андрій Садовы па тэндеру закупаць аўтобусы беларускія, за што мы яму вельмі ўдзячныя. Шкада, што ў Кіеве так не лічаць, не мяркуюць. Літаральна недавно Клічко замовіў пра тое, што ёсць нейкія тэндеры, якія яны не могуць не браць, і увогуле беларуская прадукцыя лепшая за украінскую. Ну, тут бы я хацела трошки Віталю сказаць, што вы, напэўна, лукавіце проста з-за таго, што беларускія аўтобусы ніхто не купляе, яны дзейсна танней. Але я, як мінчанка, шчыра вам кажу, гэтыя аўтобусы, яны літаральна зробленыя з картону. Самі беларусы, прабачце, тут просто інтэнсіўнае движение, інтэнсіўны рух, самі беларусы баяцца ездзіць у сваіх тралейбусах, якія проста з картону зроблены. Вось, і ў аўтобусах, якія, я не лічу іх якаснымі, таму што калі б яны былі якасныя, іх бы замаўлялі ў еўразвязе. А ў еўразвязе яны не адпавядаюць. Так, зялёны, давайте осторожненько. Сябры, прабачце, тут просто шмат машын і неабходна асторожна пераходзіць. Вось, таму Кіеў пакуль не здаўся, а вось ва ўкраіне вырашылі ў Львове падтрымліваць украінскага прадпрыемца. І я так разумею, што гэта клёвая навіна для нас была, яшчэ раз падкрэслю. Мы вельмі ўдзячныя. Вось я тут зараз у Львове. Абавязкова скажу гэта яшчэ падчас стрыма, калі мы будзем ужо ладзіць акцыю, як працуюць санкцыі, чаму для мяне прыватна гэта вельмі важліва. Вось, навіны з Масковіі прыйшлі вельмі прыемныя. Там прыйшла навіна, што не будуць залічваць пенсіі на карткі Мастеркард і Віза. Вы ведаеце, што гэта сусветная, як гэта карэктна сказаць, сістэмы абслугоўвання. Карткі па ўсім свеце працуюць. Вось зараз яны будуць пераходзіць на мясцовыя свае фублі, на мясцовыя карткі свае. Няхай. Мне здаецца, што ў хуткім часе проста павінны адмыкнуць іх ад сістэмы SWIFT, і яны гатуюцца разам з Плешывым, Сінепалым да нейкіх прыватных картак. Я трошки тут таксама бы хацела распавесці. У Беларусі
Ну, ведаеце, што Беларусь увогуле такая пляцоўка для эксперыментаў расіянцаў. І вось у нас свайго часу таксама запусцілі сістэму белкарт. Оксаночка Живицька, вітаю вас. Степан, Вітака. Я не разгорнула камеру вам, побачите. Ну, бывает. Зараз, хвилиночку, я просто... Это Львов, сябры, это Львов. Тут ніколи не бывает тихо, мне здається. Я не ведаю, як жихари тут живуть. Я приехала з тихенечко в Тернополі, там тихо-тихо. А тут просто шум і гам. У свайго часу у Беларусі была распрацавана сістэма і выданыя карткі белкарт, яны называліся. Калі пачалі на прадпрыемствах вялікіх дзяржаўных, вядома, прыватнікі не пераходзілі на іх, а вось дзяржаўныя установы пачалі пераходзіць на гэты белкарт і ўсіх упэўнівалі, што ён працуе як звычайны мастер карты віза. Гэта апынілася абсалютнай брахнёй, таму што белкарт фактычна працаваў выключна на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Відавочна, што ён не абслугоўваўся ніякімі замежнымі сістэмамі. І нават моя мама, гэта было прыблізна гадоў 5 таму, мабыць, трошкі памыляюсь па часе, але яна таксама атрымала гэтую недакартку. І яна вельмі моцна сварылася, таму што шмат аперацый па картке здзейсніць было проста немагчыма. Яна вельмі глюкала ў тэрміналах. Па выніку моя мама проста кінула гэту дурную зацею і пайшла змяніла картку на іншы банк, таму што проста немагчыма было працаваць. Вось, таму не на іншы банк, а на візу. І яна змагла рабіць нейкія аперацыі па картке. Так што, расіянцы, жадаю поспеху з вашымі прыватнымі карткамі. Вы ўсё правільна робіце, накіроўвайцеся роўненька. Вось як вы ідзеце, так і ідзіце далей. То бок я не супраць. Прыпыняйце абслугоўванне мастер-карты віза. Можаце зачыніць у сябе інтэрнэт, гэта будзе цудоўна, проста чабурнет вам у рукі. І карткі вашы, і фублі, ўсё як вы любіце. Так, разгортаемся. Я иду по нейкой маленечкой улице. Зараз я стану, разгортаемся. Вось, а што па Беларусі? Што па Беларусі? У Беларусі учора пройшоў шалёны ливень. Сёння на маім канале я давала інфармацыю па... Вось гэта, яшчэ раз трошки адвлекуся, вось гэта загніваючая Еўропа. Холеры бы ее взяли. Ну, конечно, брусчатку не прибрали. Я спотыкнулась и могла упасть. Ай-яй-яй. Пан Андрей, что робить? Шматгадовая, можно сказать, не шматгадовая, а шматстагоддзевая у вас тут брусчатка у Львове. Где ваши сучасные плитки, якія сыпятся, калі их кладуть? Не, прабачце, памыляюся. Зразумела все. Ну, вось гэта для балансу. Плітка ёсць. Ну, окей, ладно. Не сваруся. Не, я жартую відавочна, тому що я щиро кажу, я виросла на бруківці, це в Україні називається, на брусчатці. Да, там не одно колено побито, але ось коли я її бачу, це така ностальжі, тому що Тернопіль ранее увесь був у брусчатці, зараз зробили вже більш такі роўныя дорогі, і мне гэтага шчыра кажу, вельмі не хапае. Я калі бачу брусчатку, у мяне адразу такой смак дзяцінства ўзнікае, бітыя калені, локці збіты, ўсё клёва, все як мы любім. Вось, па Беларусі прыйшоўся, затапіла маю каменную горку так, што просто там капец быў. Потым затапіла цэнтр, затапіла Малінаўку мікрараён. Калі по цэнтру яшчэ зразумела, сябры, каб вы разумелі, у цэнтры, там старыя камунікацыі, да, то бок, цэнтр Менску, там не міга асабліва, там вельмі старыя ліўнёўкі, гэтым ліўнёўкі, напэўна, стагоддзямі ўжо ніхто не рамантаваў, іх толькі чысцяць часу там, то бок ліўнёўкі абсалютна да дажджу не падрыхтованыя. А вось новыя раёны, слухайце, дзе логіка? Абсалютна ніякай. Дапамога радынам загіблых в рамках праекта. Дзякую, Саначка. Новыя раёны будаваліся, каменная горка, я заезжала ў яе ў 11 годзе,
Район толькі расці пачаў, то бок яму літаральна там, больш за 10 гадоў трошкі. Там затапіла жесть як, то бок, вось калі прыкладвалі камунікацыі, абсалютна гэты ліўнёўкі, напэўна, саўковыя вось гэтыя чарцяжы былі, яны засталіся і такім чынам вось гэтыя ліўнёўкі і будаваліся па саўковых чарцяжах. Час змяніўся, а мазгі не. Вось, і па выніку затапіла Серабранку, затапіла Каменную Горку, затапіла Малінаўку, цэнтр, то бок учора літаральна Ждановічы, стары раён, весь, кароче кажучы, весь Менск плаваў учора капітальна, плюс, не ведаю, супадзенне ці не супадзенне. Тут же ж беларусы гатуюцца да часу Х, мабыць, трэніруюцца, мабыць, не трэніруюцца. Другая электрычка сёння, якая стала на прыкол, ее цягнули обратно. Там учора гарэла электрычка, а сёння толькі пачала іскрыць, як я зразумела з навін, то бок яна толькі пачала падаваць азнакі таго, што яна гатова квакнуць. Вось, другі выпадак за другі дзень не ведаю, адразу кажу, не ведаю, ці гэта партызаны, ці гэта рукажопасць дэпо. Я зараз не абражаю людзей, а абражаю кіраўніцтва, гэта аля ліўнёўкі саўковага часу. У нас усё цэнтралізована, вы ведаеце, таму пакуль ЦУ не паступіць, ніхто нічога рамантаваць не будзе. Гэта не прыватны сектар, у якім будуць сачыць за станам сваіх машын. Таму сёння было прикольна. Я пакуль чакаю. Бруківачка, чуеце, як трышчыць? Гэта гук знаёмы з дзяцінства, вы што? Машыністы, не машыністы, а кіроўцы, правда, плююцца ад яе. Далей, чым бачуць. Але я ўсё кажу, гэта мае такія танальнасці з самага дзяцінства. Мы зараз у парку, я шчыра кажу, не ведаю, якім. Я ніколі назвы не запамятаю, таму што я заўсёды плятуся дзесьці. Зараз мы спытаем у кагосьці, як называецца парк, а мабыць, дзе-небудзь знойдзем. Я так лічу, што тут дарога прыблізна майго ўзросту, мабыць, трошкі старэйшая, таму што я бачу адзнакі дзяцінства на гэтай дарозе. Мабыць, яно і добра, а мабыць, не добра, не ведаю. Хто з Львова, можа, падкажеце мне, дзе, ў якім парку я знахажуся, як мне знайсці помнік Тарасу Григоровичу Шевченко. Пакуль плецемся по парку, гуляем, і зараз я выйду яшчэ на вуліцу, я просто пры дарозе не хочу ісці. Вось. Што яшчэ з навін? Санкцыі цудатворныя працуюць. Вельмі добрая аналітыка, хто не паленіцца, забейце ў гугле Сергей Чалы, ён выйшаў з канікулаў і дае каментары, цудоўную аналітыку па санкцыях. Ён сёння выклаў, я не буду спойлерыць, але абмяркуем трошки пазней. Абавязкова, таму што зноўку Сергей Чалы, гэта такая цікавая асоба. Свайго часу ён лукавага прывёў да ўлады, а цяпер спробуе змясціць. Але як аналітыка цаную, таму раю паглядзець. Што там яшчэ цікавага сёння было? Напэўна, самая астатняя навіна, якую мы чуем, гэта пачаўся гандаль нашымі палітычнымі зняволенымі. Чаму гандаль? Таму што стало вядома, што Макей спрабаваў дамовіцца абмяняць некалькі палітычных зняволеных на памягчэнне санкцыяў, але адмовіліся ў гэтым пытанні у еўразвязе. І плюс стало вядома, што Пратасевіч і Сапега зараз знаходзяцца пад хатнім арыштам. Гэта не азначае, што іх вызвалілі або прыбралі крымінальныя артыкулы, якія на іх вешаюць. Гэта азначае роўна тое, што яны знаходзяцца ўсё ж яшчэ пад крымінальнымі справамі, і іх проста літаральна робяць выгляд, што яны ў парк імені Франка. Ой, дзякую. Молдинг. Дзякуй. Парк імені Івана Франка. Ой, сябры, будзеце ведаць. Я, на жаль, магу пагуляць, напэўна, яшчэ некалькі хвіліначкаў, таму што потым я буду шукаць помнік Тарасу Григоровичу Шевченко. До 3 гадзіны мне трэба там быць. Але мы трошки пройдземся, таму што я бачу, што тут ёсць прыгожыя
прыгожыя лакацыі, таму я лічу, што мы з вамі трошкі пагуляем тут. Сябры, калі паспею, запілю яшчэ адзін стрым. Адзінае, што мне трэба выязджаць амаль адразу пасля акцыі, таму не ўпэўнена, што будзе яшчэ стрым па Львову, але мы павернемся сюды ў хуткім часе, таму што мае дзеці пачалі пішчаць, што мы хацім у Львов гуляць. Я хацела бы гэтых двух квакух сваіх узяць і ўсё ж такі прыдзеліць ім час і проста пахадзіць па месцу і, мабыць, фоткі нейкія зрабіць, не ведаю. Ну, трошкі пазнаёміць іх з горадам, таму што яны амаль са мной не бегаюць, не ездзяць нікуды. І я бы хацела іх трошкі вывесці пагуляць. Слухайце, дзесьці я іду, пашліце, напэўна, к дарогі, каб я ўжо ведала, куды ісці. Вось. Так што гандаль у Беларусі палітычнымі зняволенымі не адбыўся. Таму учора Сінепалы і крычаў, як шалёны: апранайце вопратку вайсковую, будзем ваяваць. Ён назваў мерзавцамі тых, хто вводзіў санкцыі. Так што я адна з тых мерзавак, якая падтрымлівае санкцыі. Так што, сябры, працуем, усё добра. Яшчэ інфармацыя сёння цікавая прыйшла з Літвы. Мае калегі, сябры паведамілі пра тое, што учорашні кіроўца, якой рабіў наезд на беларусаў, якія афіцыйна, нагадаю, афіцыйна зачынілі на некаторы час магчымасць праезду на мяжы. Расіянец быў нецвярозы, на яго заведзена крымінальная справа і яшчэ невядома, што там будзе з гэтым расіянцам, тому што ён, насправдзе ён ехаў там відавочна, на відэо бачна, калі украінец там рабіў выгляд, што ён едзе, то і відэа ўжо ў паліцыі і сказалі, што абрабілі яго. Дзякую, мне прыемны даныт прыляцеў толькі што. Дзякуй шчыра. Пап'ю кавы абавязкова львоўскай. Вось, і па украінцу я глядзела відэа, вельмі маленькі шматочак, я перадала інфармацыю, але не ведаю, там, той інфармацыі, якую мне надалі, на мой погляд, прыватна недастатня, але не мне разбірацца. Вось, моя справа была надаць інфармацыю, а ўжо украінцы самі палічаць, ці ёсць падставы нейкія блакіроўкі, таму што, не блакіроўкі, а, мабыць, прыцягненне нейкіх да ўвагі, таму што, сябры, давайце мы ў кагосьці спытаем. Я перепрошую, підкажіть, будь ласка, а як мені пройти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка? До Тараса Шевченка? Так. А він де? Я поняла. Чесно, я не знаю. Окей, добре, ладно, пошукаємо ще. Дякую. Нічого. Так, йдемо далі шукати, йдемо далі шукати. Зачекайте. Тут є чудово. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Цудовно, ми не прощаємося, я не вітаю вас ще. Ми йдемо, шукаємо нейкі пешеходны пераход для того, каб культурна прайсці. Вось, на чым прыпынілася, не памятаю, збілася трошки, но не страшно. На контррасіянца і украінца. Вось, карацей, па расіянцу запусцілі ўжо працэдуру, а па украінцу яшчэ працуем, таму што, я кажу, у мяне прыватныя пытанні. Вось, на мой погляд, інфармацыі недастатня, але паглядзім зноўку. Мабыць, украінцам таго, што ён заклікаў Пуціна в Україну, будзе дастатні дзеля таго, каб, проста спытаць у чувака, як ён ставіцца да гэтага ўсяго сораму у сваім выглядзе. Так, мы культурна пераходзім зараз. Сябры, трошки сачу яшчэ за дарогай, тому што, тут трэба быць уважлівым, шмат пераходаў, і гэта Львоў, дзетка, гэта называецца. І тут не заўсёды зялёны гэта зялёны, а чырвоны гэта чырвоны, шчыра кажу. Таму трэба быць на дарозе вельмі асцярожным. Так, я ведаю, што дзесьці мяне накіравалі ўперад, але не ведаю, ці я правільна іду.
Хто з Львова може зі мною керувати, я буду підчитувати туди чат і з насолодою вам показувати пригожость Львову. Я сьогодні шукала БЧБшку з стягом УПА. Десь це білорус розмістив, але я так по фоткам поглядела і не дійшла до туль. Хотіла знову зафоткатися, але я, мабуть, побачу сьогодні цього чудовного чоловіка на зустрічі і ми з ним повітаємося. Я вам розповіду більше про історію тих стягів, але при умові, що мені отримається з ним зустрітися. Прямо і направо пам'ятник Шевченка на проспекті Свободи. Ой, сонечко, дякую щиро. Ну, тоді не заблукаю, 100%. Ось, коротше кажуть, що новини покуль ось такі у нас прилітають з Білорусі, з Рашки. Ось, цікаво, що сьогодні прийшла невеличка статистика по прищепках. О, ось, ровно те, що я вам кажу, стяги повсюль просто. Ти ведаєш, що ти в Україні. Розумієте, ну не заблукаєш, ну ніяк. Ось. Цікаво, відчинили пункти прищепок у Білорусі. І цікава статистика, у Білорусі зараз прищепляються російською вакциною «Супутник В» і ніякої китайської вакцини, яку вони розпрацювали. Статистично 7 з 10 вибирають китайську вакцину, тобто, ну, а на Рашки відмовляються, на Рашки заставляють прищеплятися. У їх на сьогодні самий маленький відсоток прищепок. Росіянці бояться колоть навіть свою вакцину. Це просто нонсенс, сябри. Я, до речі, тут в Україні зараз отримую документи і мені це дозволить стати у чергу. Я нагадаю, в Україні прищепляють AstraZeneca, називається, здається, і Pfizer'ська. Так само є вакцина. Звісно, ми підемо за Pfizer'ом, тому я хотіла сьогодні навіть опитанку запустити. Одна я така, яка ще не хворела і не прищеплена. Кольки нас виживши. Ось. Трошки посміялися. Я ще раз, я гляжу, у вас трошки долучилося, сябри. Я ще раз нагадаю, по своїх ресурсах я сьогодні, так, давайте я трошки приберу. На своїх ресурсах я сьогодні додавала інформацію, медіа-анонім литовського блогера, ну, умовно литовського, звісно, ось, який дискредитує білорусів, який займається древньою справою, він займається образами у бок білорусів, тому, коли ласка, на моєму каналі, мабуть, під відео, коли поспію, закину так само інформацію, заходимо до Лаурінаса або Урінас, я не веду, як його, ну, Лаурінас. Ось, заходимо на канал, глядим, що, ну, я читаю просто назву стріма, і мені цього достатньо для того, щоб зрозуміти, як чоловік ставиться до білоруської нації, до білоруського народу. В кінці вулиці направо, дякую. Ну, я так розумію, що я тут. Їдь, коли ласка. Тепер я прийду. Ось, і заходимо, покидаємо скаргу. Я раю не ставити дизлайки, лайки, тому що вони у будь-якому випадку піднімають відео у топ, незалежно від того, ці диз ви поставили або подобайку. Прямо, йду, прямо, дякую. Ось, незалежно від того, яку ви поставили, все одно YouTube бачить як реакція, як емоція і щиро кажу, просто скарги. Я навіть, коли, ну так, щиро між нами кажу, коли я захожу на любое відео, я просто ставлю його автоматом на стоп, щоб мені давати перегляди. І ставлю вже скаргу, яку я лічу необхідною. Ось, я не дотримлююсь того міркування, що можна таким чином дискредитувати націю, яка, ну, по принципі, нічого тобі не зробила, але ти таке говно. Ось, тому давайте цьому недоблогеру допоможемо зрозуміти, що він трошки не правий. Ось, на моїх ресурсах Телеграма є. Сьогодні, мабуть, я ще раз кажу, коли не забуду, гляньте, чудовні речі, зараз я розверну. Оцей.
Так, туристичний, цудовний ніякий потяг. Да, ми в центрі, я зрозуміла. Все, я веду, боже. Конечно, я веду этот помник, слухайте. Я просто, Тараса Григоровича Шевченка можно ставить помники на кожному куточку, разумеете? Все, я веду идею, это самый центр, тут самая дорогая кава. Я вам так оценю по секрету, я тут каву не пью, потому что я домой пешки пойду, коли я попью кави. Ось. Так, зараз підходимо до помника, зараз будуть долучатися білоруси. Літерально півгодини до початку акції, ми зараз будемо розгортатися. Зараз ми поглядимо інші ще пригожі помнички. Підходимо вже до місця локації, ми сьогодні будемо тут. Ми не будемо моцно шуміти, але мені подобається, що тут шмат людей. Ура! Дякую! Моє натхнення і рятування. Хто глядить мене з Львова, так, я вже на місці. Вітаю, шановний Тарасе Григорійовичу. Я була тут останній раз я тут була, напевно, у осені, а мабуть, зимою, напевно, зимою 2020 року. Іменно тут ми здимали, да, у нас тут рвала вельми моцна совість, і я вимушена була кілька разів запускати стрім, тому що рвався. Файне місто? Ні, це не файне місто, вибачте, це Львів. Ні. Не прибирайте мій Тернопіль, не грабастуйте до себе, у вас і так шмат усього. У мене такої пригожості в Тернополі нема. Так що, львов'яні, починається, файне місто, я вам дам. Ні, просто пригожий Львов. Так, здесь я щось не розумію, тут, напевно, не по пропусках. Ну, давайте пройдем. Я веду, там фонтан вельми пригожий, моя Леша. Это просто обмежування поставили, я так розумію, для людей. Зараз ми пройдемо до театру. Коли я не помиляюся, тут знаходиться театр і там вельми пригожий фонтан. Зараз ми трошки пройдемо перед сябри. Я би хотіла вам трошки більше показати, але по часі обмежування, и то, что поспею, покажу. Где я была догэтуль, щиро кажу. Я вночі ехала, и я трошки поспала, потому что я была просто никакая. Я вам зараз отчиню секрет. Зараз я перегорну, пока глядите на меня, потому что тут люди не вельми хотела бы их сдавать. Я отчиню вам секрет только глядачам моего канала. У меня из 10 пальцев на ногах 8 в мозолях. 8. Я вчора почала заклеивать свои ноги, и я зрозумела, что у меня просто уже все стерто в ноль. Такие нежненькие, я не ведаю, капец просто. Тобто можете себе уявить, сколько я хожу. Хожу, брожу. Вітання всім, хто доєднався, ставимо подобайки, дякую. Туристів вистачає, мабуть, більше, ніж в Києві. Да. Так, сябри, насамрэч, я ж тільки повернулася з Києва. У Львові просто шалена кількість людей, тут шумно, я ж кажу, я з тихого містечка одразу у Львов, і ось одразу відчувається... О, глядите, що я вам покажу зараз. Офігеть. Ты не можешь очень
Це Львів, детка. Кльовий город, я вам все кажу, тут треба гуляти. Мої діти ніяк, я на без мене не тягаються, а я їх не можу витягнути, тому що я постійно в роз'їздах. Але ну не страшно, ми ще погуляємо. Я наступний раз, нехай трансформується. Я боюсь, коли я можу це пропоную, мені скажу, прибери камеру, ё-моё. Ну, мабуть, ні. Я хочу зайти, тут є цудовне, ну, цудовне у Коски беру. Тут є цудовне кладбище. Я так хочу на його трапити, але у мене завжди не вистачає часу. І там, нібито, я бачила, можна навіть здимати. Ось, а я би хотіла туди попасть, тому що там є ще, видите, ось ці стародавні склепи. Да, фонтан за мною, фонтан, зараз покажу. Ну, величезна кількість людей, ви бачите, Львов сьогодні віджигає просто по кількості туристів. Я нагадую, я не хворела, і я не прищеплена, коли що. Ось, ой. Так, ми... А ще можна погуляти трошки. Що я хотіла сказати? Забыла, но не важно. Уже не важно. Погуляли трошки. Тут ще кльово, що можна поздимати, мабуть, трошки. Зараз похожу, погуляю, тут є фігури одні, що я не уявляю себе, вони стоять у любое надвор'я, і як вони це витримлюють, холера їх веде. Вони раніше тут стояли, шмат було фігур різних. Ось тут у цьому питанні Львов, він абсолютно такий різнокольоровий, він цікавий, куди б ти не зайшов, повсюль своє які особистості. У кожному там куточку стоїть, мабуть, фігура ніяка, або висить ніякі, видите, ілюзіоністи такі штуки роблять. В цьому питанні поглазеть, коли хочете, дійсно Львов, він ось з цієї категорії городів. І щиро кажу, Мару, Тернопіль був такий ж самий, тому що Тернопіль так само доволі цікаве містечко, але нам ще рости і рости. Я бачу, що тут ремонтують цілий день, ніщо прибирають у неділю, цікаво. Ну, ми вийшли оттуль. Давайте трошки вперед пройдемо. Мені здається, що я трошки попереду буду знаходитися. Я ще поспію вам поздимати трошки цікавих моментів. Кафешечка. Хто хоче кави смачної, можете мене пригостити. Так, Личаківське кладбище. Так, Личаківське. Так, дійсно, туди варто зайти, але щиро кажу, я там ані одного разу ще не була. Ви бачите, як я льотаю. Я буду тут 29 числа. Я пропоную сходити іменно на ту локацію, тому що коли там можна здимати, а мені здається, там дозволили здимати, це буде просто не стрим, а огонь, тому що там шмат цікавого. Мені розповідала мама, і вона там була, і вона сказала, обов'язково сходи, ти же побач, як ти, я ще за год не знайшла часу. Я кажу, мама, ти же бачиш, де мене носить. Я той Львов бачу мельком. Ось, обов'язково схожу, мені самой цікаво. Так, сябры, я бы хотела уже переопрануться, потому что меня трошки уже душить моя курточка. 29 числа я буду тут. Ми плануємо акцію, але зараз я буду домовлятися з сябрами. Ми будемо її проводити, інформацію, яку ми плануємо. І коли у мене буде час, 29-го, у першій половині дня я обов'язково зроблю стрим. Я не обіцяю, що з кладбища, тому що я не веду, дозволить мені з камери туди пройти. Але коли дозволить, буде стримчанський оттуль. Ось, так що і погуляємо ще більше по Львову. Я сьогодні трошки забігалася тут. Шкода, і не поспіла
застрыміцца і нічога страшнага, мы паспеем гэта зрабіць у іншы раз. Так, я, напэўна, зараз вырубаюсь, таму што я хацела бы падрыхтаваць камеру пад... Там платны вхід, ну то не страшно, слухайце, заради такога можна... Можаце мне дапамагчы, я езжу за свае кошты прыватныя. Мне дапамог мой сябра 1000 гривень. Я ее уже давным-давно прокатала и забыла, як яна выглядае. Калі хацеце дапамагчы, дапамагайце, я буду вельмі ўдзячна, таму што, ну, літаральна зараз я цягну з сваёй сям'і, але мне дзеці прабачаюць. Я з імі бачылася учора, і я сказала: дзеці, астатні раз. Але потым у мяне плануецца доўгі ваяж на сход Украіны, я яго планую, але зноўку ўсё залежыць ад магчымасці, калі будзе магчымасць. Я шчыра кажу, я ніколі не, ну, мне ніколі не было шкада грошаў на павандраваць і паездзіць, паказаць, то бок, ну, гэта не пытанне, скажем так, коштаў. Я лепей не даем, але прыезжу, я вам шчыра скажу. Я такая ў гэтым пытанні квакуха. Вось, трошки пагулялі. Праз 20 хвілін пачынаецца акцыя. Мы яшчэ паспеем з вами пабегаць па Львову, паглядзець, што тут вакол ёсць. Ну, я на цэнтральных вуліцах зараз Львова. Гэта відавочна. Як я не магла зразумець, дзе помнік. Ну, я шчыра кажу, я не запамятаю, дзе я шляюсь, таму кожны раз, калі я нават у Цернопіль прыязджаю, для мяне нешта новае адчыняецца, таму што я там была 10 год таму, яно змянілася вось так. 20 год таму была, яно змянілася па-іншаму. Таму кожны раз, шчыра кажу, новы горад і вядомы горад, і ў тым, якім ты 200-500 разоў быў, ён заўсёды што-то новае для цябе адчыняе ў любым выпадку. Таму мне заўсёды цікава шляцца. Просто не ведаючы вуліц. Я шчыра кажу, я ніколі не ведаю, куды я іду, куды мяне занесе. І гэта класна, таму што потым, калі ты ляціш на нейкі поцяг, ты разумееш, што ты дзесьці в Ібінях і трэба ляцець. Я, дарэчы, так з Львова выязджала адзін раз. Так, я боюсь тут пераходзіць вуліцу, не хацела бы. Шмат машын і інтэнсіўны рух. Я адзін раз з Львова выязджала, каб вы разумелі, о 5 гадзіне вечара я павінна была выехаць. Я не паспела. Я перазамовіла машыну, і, карацей кажучы, да 11 гадзіны вечара я выязджала з Львова. Я ўсё ніяк не магла выехаць. Вось. Таму я такая спасобная ў гэтым пытанні на лёгка. І з Кіева ў Жытомір таксама так же выязджала. Нічога не было і лавіла просто, што называецца, папуткі. Але гэта было цікава. Вось таму я ўжо іду да помніка, таму што 15 хвілін да пачатку акцыі. Я не ведаю, ці падрыхтавалі львоўцы што-небудзь. Я папрасіла вуды на сцягі, таму калі будуць вуды на сцягі, мы іх падымем, калі не будзе вудаў, мы іх расцягнем просто. Паказваю, што вакол мяне. Добре. Я не буду обіцяти, що я буду 100%, тому що мені реально складно. Ну, прыгожы горад, што я магу сказаць. Я шчыра кажу, у Беларусі вось такіх лакацый, мабыць, што толькі ў батанічным садзе. Я не хачу абразіць зараз мінчан і сказаць, што у нас дрэнны горад. У нас горад не дрэнны, ён просто не зелёны. Шкада, што ў яго вырубілі ўсё, што можна было вырубіць. Літаральна некалькі паркаў пакінулі ў вялікім горадзе. Беларусы менчукі ведаюць, што гэта такое. Там абсалютна пустыя серыя вуліцы. Я на Немігу гляжу, Неміга прыгажэйшае месца было, прыгажэйшае. Наставіў гэтых мутантаў, коррупцыянераў. Адзін дом чужачага, чаго варты на палавой, ён не заселены, а займае велічезную пляцоўку, дзе можна было шыкоўны сад разбіць. То бок, ну, так усё безглузда, бачыце, там просто ў Менску адчуваецца грошы. І мне гэта часткова нагадвае Кіеў. Вось я зараз у Кіеве бываю, я бачу, як ставіць гэтых монстраў, і не хапае зелені, просто. Вось у гэтым пытанні я люблю зелёныя гарады, дзе ёсць зоны камфорту, зоны адпачынку. Ты хочаш цені пашукаць, або там узімку зноўку гэта ўсё стаіць у шапках прыгожых белых. То бок, ну,
Львов, Тернопіль у гэтым пытанні, а пра Карпаты я ўвогуле маўчу. Я не ведаю, ці даеду я да Ужгарада, або проста эстафету перадам сваім сябрам. А зараз вырашаем гэтае пытанне, ці ехаць мне, ці не ехаць, таму што я шчыра кажу, мне ўжо я набегалась так за астатні час, што проста капец. Але ну паглядзім, не абяцаю, што заўтра буду в Ужгарадзе, калі мяне не будзе, мяне перахопіць Віталь. Вось. Таму сябры зараз я вымыкаюсь на некалькі хвілін дзеля таго, каб сустрэць сваіх сяброў. Літаральна праз 15 хвілін пачынаецца акцыя. Я яшчэ паспею збегаць сабе купіць вады. І мы запускаемся прыблізна 3-й, пачатак 4-й, дзеля таго, каб паказаць, як мы ладзім акцыю ў падтрымку нашых палітычных зняволеных. І яшчэ раз нагадаю лукашаўкам, мы нашымі палітычнымі зняволенымі не гандлюем. Паказваем вам прыгажосць і будзем вітацца да Стрымчанскага. Я вам шчыра скажу, вось там конь, напэўна, конь і бруківка. Коротше, кінь і бруківка – це супер в Україні. Просто це неможливо. Це такий звук, ти чув його з дитинства. Я пам'ятаю ще ті часи, коли в Тернополі в приватному секторі тримали коз і їх молоко продавали нам же. Тобто ми це козє молоко пили в дитинстві, і вони також цокали, і, як бабуля моя казала, от курва, ідуть і серуть бубками. Я з вами вітаюсь до зустрічі на акції. Праз некілька хвилин побачимося наново. Жадаю вам цудовного настрою і вельми сподіваюся, що 29-го буде таке саме надвор'я, і ми з вами зможемо погуляти трошки більше по Львову. Обіцяю, коли я буду бігти на вокзал, я так само запускаю стрим, і ми з вами ще привітаємося у гэтым цудовному містечку. Львов'яні, я вас вітаю, у вас одно з найпригожіших місць в Україні.